На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Мае ўсім вітанні. Сёння 7 мая. Гэтым разам распавядзем пра мінскі пракат анімэ даволі вядомай у пэўных колах японскай сцэнарысткі і рэжысёра Мары Акада. Пазнаёмім з умовамі конкурсу слаўная кампанія «Рэанімацыя». Завітаем у каралеўскія аранжарэі Брусселя. Агучым, што годнага варта паглядзець на Беларусь-3. А напрыканцы даведаемся пра новую выставу кітайскага мастацкага музея ў Мінску. І гэта далёка не ўсё, што мы падрыхтавалі для вас. У маі 2015 да 70-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне купалаўцы падрыхтавалі праграму-канцэрт пад назвай «Другая сусветная» паводле твораў Марка Мермана ў пастаноўцы Мікалая Пінігіна. Спектакль захаваўся ў рэпертуары тэатра пад назвай «Вельтмайстар акардэон» у гонар адной з самых знакамітых песень Мермана. Убачыць пастаноўку можна заўтра, напярэдадні дня перамогі. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Нягледзячы на уласцівую ім цішыню, у гэты вечар бібліятэкі сталіцы сталі шумнай і актыўнай пляцоўкай для сваіх чытачоў. Мінск правёў чарговую штогадовую акцыю «Біблія ноч». Адзіны у году дзень, калі такая сур'ёзная інфармацыйная установа, як Нацыянальная бібліятэка, ператвараецца ў незвычайную культурную пляцоўку. Некалькі паверхаў нацыянальнай бібліятэкі чыталі гурткамі па інтарэсах. Тут і псіхалагічныя трэнінгі, і выступленні харавых калектываў, і гульні, і нават пакойчык для музычнага адпачынку. Здесь винил. Я даже не представляю, здесь есть был второй альбом Scorpions на виниле. Я поражен. Это очень круто. Наогул, галоўная мэта акцыі «Біблія ноч» прадэманстраваць працу бібліятэк з незвычайнага боку. Мала хто ведае, што на працягу ўсяго года ў храмах чытання праводзіцца шмат мерапрыемстваў. «Біблія ноч» свайго роду справаздача па ўсіх актыўнасцях, якія прапанаваліся ў той ці іншы час. Мы надеемся, что это активизирует интерес к чтению, к книге и, в принципе, будет активизировать интерес к культуре. У акцыі прынялі ўдзел 7 сталічных бібліятэк. Стэрэатыпнае меркаванне, што чытальныя залы аджылі свой час, памылковы, упэўнены арганізатары акцыі. Шчаслівыя твары наведвальнікаў мерапрыемства таму пацверджанне. А напрыканцы «Біблія ночы» кожны яе удзельнік з гонарам мог сказаць: «Ноч з пятніцы на суботу я правёў у бібліятэцы». У 34-й раз у Беларускай дзяржаўнай філармоніі пануе мінская вясна, прысвечаная сёлета 80-годдзю філармоніі. У межах фэсту у вялікай зале пройдзе юбілейны вечар мастацкага кіраўніка дзяржаўнага камернага аркестра, заслужанага артыста Расіі Яўгена Бушкова. Ён равеснік калектыву, які ўзначальвае. Дзякуючы Яўгену Робертавічу за апошнія 10 гадоў аркестр даў жыццё вялікай колькасці твораў сучасных беларускіх і замежных кампазітараў, выканаўшы іх упершыню. У мінскі пракат выйшла анімэ «Упрыгож развітальны ранак кветкамі абяцання». Дэбютная рэжысёрская работа японскай сцэнарысткі Мары Акада, адной з самых тытулаваных майстроў, што працуюць у галіне анімэ-індустрыі. Гэта кранальная гісторыя сустрэч і расстанняў у надзвычай прыгожым фантазійным свеце адразу пасля выхаду напрыканцы лютага 2018 года ў Японіі сабрала безліч захапляльных глядацкіх водгукаў. Убачыць фільм вы можаце да 9 мая. І днямі ў гістарычным музеі распачалася выстава пад пантофлікам у музы, на якой прадстаўлены сучасныя ўзоры дызайнерскай думкі. Так, упершыню ў Мінску фантастычныя пантофлі Лэдзі Гагі і іншыя незвычайныя рэчы, створаныя рэкардсменам кнігі рэкордаў Гіннеса, дызайнерам Янджам Медведскім. Да таго ж, экспазіцыя распавядае пра абутак, што насілі ў нашай краіне цягам 20-га стагоддзя. Тэрмін падачы заявак на конкурс па арганізацыі і правядзенні свята Купалле Александрыя збірае сяброў падоўжаны да 10 мая. Узяць удзел у творчым спаборніцтве могуць выканаўцы, што маюць досвед работы па арганізацыі мерапрыемстваў гэткага кшталту не менш за 6 гадоў. У хуткім часе папоўніцца дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў нашай краіны. У яго ўключаць народную маладзёжную гульню «Яшчур», якая была адноўленая ў 2012 годзе ўдзельнікамі фальклорнага гурта «Вёскі Гута». Апроч таго, у спіс будуць унесены традыцыі вырабу і выкарыстання вясельнага галаўнога ўбору свацці, што захаваліся ў вёсках Велікава і Павіці Кобрынскага раёна. А зараз прыспеў час звярнуцца да культурных навінаў замежжа.
Штогод каралеўскія паркавыя аранжарэі Брусселя расчыняюць свае дзверы для веснавых экскурсій. Усяго толькі на працягу 3 тыдняў наведвальнікі могуць наталяцца чароўнымі раслінамі і кветкамі ў спалучэнні з унікальнай архітэктурай. Королевские парковые оранжереи Брусселя размещены на территории палаца Лакен, резиденции бельгийской королевской семьи. Их называют городом шкла. Это идеальное сполучение выточенной архитектуры с великой коллекцией кветок и рослин. У тематичных залах маецца богатая коллекция рослин и кветок з Африки, Азии и Америки. Некоторые из них уникальные, некоторые потребуют постоянного догляду на протягу года. Для этого тут постоянно працуют каля 60 садовников и экспертов. Будынки – уникальный сад, один из самых дивных, выдатных и наибуйнейших в Украине, а коллекция камелий и апельсиновых древ – одна из самых разностайных в Европе. Королевские сады займаюць тэрыторыю 194 гектара. Самыя знакавыя цяпліцы, пабудаваны ў другой палове 19 стагоддзя. Яны злучаюцца адна з адной сеткай шкляных пераходаў. Звычайна аранжарэі закрытыя, але каля 100 гадоў запар у канцы красавіка іх адкрываюць для публікі. У гэтым годзе яны сталі яшчэ больш даступнымі. Арганізатары прыдумалі спецыяльныя маршруты для людзей у інвалідных крэслах, а 8 мая для іх правядуць асаблівыя экскурсіі, якія ахопяць усю тэрыторыю парку. Новы тэатр запрашае заўтра ўвечары на бонусны сеанс псіхааналізу. Лірыка-эратычная камедыя – гэта сучасная гісторыя аб праблемах, з якімі сутыкаецца ў жыцці кожны з нас. Адзіноцтва, нерэалізаванасць у каханні, прытворства. Тэмы, на якія шчыра і адкрыта разважае ў сваім спектаклі рэжысёр Сергей Кулікоўскі, аўтар п'есы Дыяна Балыка. Рэдакцыя часопіса «Маладосць» сумесна з кафедрай гісторыі беларускай літаратуры БДУ праводзіць конкурс біяграфічных твораў «Слаўная кампанія «Рэанімацыя», прысвечаных беларускім пісьменнікам 19 стагоддзя. Заяўкі ад удзельнікаў прымаюцца да 24 чэрвеня. З 1 мая да канца кастрычніка можна дасылаць на конкурс тэксты. Творы пераможцы будуць надрукаваны на старонках «Маладосці». Мяркуецца таксама выпусціць асобную кнігу з лепшымі біяграфіямі. Літаральна 2 дні таму ў галерэі «Вільнюс» распачала работу персанальная выстава жывапісу маладога мастака з Мінска Івана Шынкевіча. Гэта 30 работ, створаных цягам апошніх 2 гадоў. Пейзажы, партрэты, нацюрморты, скетчы і малюнкі. А ўвогуле выстава «-30» адлюстроўвае пошук мастаком уласнага шляху ў бясконцай разнастайнасці жанраў і тэхнік. Заўтра, напярэдадні 9 мая, тэлеканал «Беларусь-3» прапануе вам аўтарскі канцэрт паэта і кампазітара Валерыя Галаўко «Перамога». Гэта заключная частка канцэртнай трылогіі, у якую да таго ж уваходзяць праграмы «Славянскія хлопчыкі» і «Тры Іваны». Аўтарскія песні Валерыя Галаўко прагучаць у выкананні Анатолія Ярмоленкі, гуртоў «Чысты голас» і «Лайт Саунд», Наталі Падольскай, Пятра Елфімова у суправаджэнні прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь. Глядзіце канцэрт заўтра ў 11 гадзін 5 хвілін. Ты постарела, победа. Морщинки у глаз, седина. До 30 чэрвеня вы можаце наталіцца эстэтыкай гульні ў гольф. Варта толькі наведаць выставу, што распачала работу ў галерэі «Панарама» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. У экспазіцыі прадстаўлены творы вядомага фотамастака Сцяпана Надольскага, якія адлюстроўваюць тэму развіцця гэтага адметнага алімпійскага віда спорту ў нашай краіне. Дарэчы, упершыню пасля больш чым 100гадовага перапынку гольф быў прадстаўлены на 31-х летніх алімпійскіх гульнях у 2016 годзе. Заўтра ў вечаровым эфіры «Беларусь-3» прэм'ерны паказ дакументальнага фільма вытворчасці кінастудыі «Беларусьфільм» «Святое незабыўнае». Гэта стужка пра творчы калектыў Белдзяржфілармоніі і яго мастацкага кіраўніка, галоўнага дырыжора Міхаіла Казінца. Менавіта ягонаму аўтарству належыць трылогія «Святое незабыўнае». Прайсціся творчымі і жыццёвымі шляхамі Міхаіла Антоновича вы маеце магчымасць заўтра ў 20 гадзін 20 хвілін. Я в оркестре уже 45 лет. С 1975 года я художественный руководитель, главный дирижер.
вот те традиции, которые заложил Жинович, стараюсь не нарушить эти традиции, очень уважительно к ним относиться. Заўтра в Нацыянальным мастацкім музеі адкрыецца выстава «Кітайскі жывапіс ідэяў». У экспазіцыі 22 творы з мастацкага музея Пекіна. У тым ліку некалькіх скульптур, дзве з якіх належаць асабіста дырэктару Увейшану. Жывапіс на шоўку і іншыя каштоўныя экспанаты. Пра даўнішняе супрацоўніцтва музеяў дзвюх краін, пра яго перспектывы і, натуральна, саму выставу мы пагаварылі з генеральным дырэктарам Нацыянальнага музея Беларусі Владзімірам Пракапцовым. Вітаем, Владзімір Іванович. Нацыянальны мастацкі музей Беларусі прадстаўляе новую выставу. Вынік творчага супрацоўніцтва з культурай Кітайскай Народнай Рэспублікі. У нас літаральна за гэтыя некалькі гадоў вельмі актывізаваліся стасункі з нашымі кітайскімі калегамі. Да нас з візітам быў дырэктар музея Вугун. Это самы знакавы музей не толькі ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы. Мы таксама супрацоўнічаем з Нацыянальным мастацкім музеем Кітая. У мінулым годзе у рамках Дзён культуры Беларусі ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы была вялікая выстава з калекцыі Нацыянальнага мастацкага музея, шэдэўры Нацыянальнага мастацкага музея. І некалькі твораў было з калекцыі рускага мастацтва. Сёння мы рыхтуемся уже сустрэць наших коллег с ответным визитом. 8 мая у нас откроется выставка с Национального мастацкага музея Китая на чале с его директором, спадаром Увэньшанем, дарэчы, які у мінулым годзе нам падараваў сваю скульптурную кампазіцыю, якая месціцца ў раздзеле «Усходняе мастацтва», «Канфуцыя» і «Лао-цзы». Вы з'яўляецеся старшынёй канфедэрацыі творчых саюзаў Беларусі. Як супрацоўнічае канфедэрацыя з Кітайскай Народнай Рэспублікай? Мы подписали такое погоднение с Конфедерацией творчих союзов Китайской Народной Республики. И, конечно, по линии и Конфедерации творчих союзов у нас вельми активно идет супрацоўніцтва, и по линии межмузейных союзов. У чэрвені у нас отбудется в Пекине великий форум музеев свету. Наш музей уваходить у великую программу «Один пояс, один шлях». И мы будем представлять Республику Беларусь. Уже працуюць и наши кіраўнікі творчих союзов поміж собой. По линии союза письменников, и по линии союза архитекторов, композиторов, по линии кинематографистов. У нас вельмі активное супрацоўніцтва ідзе с нашими китайскими коллегами. У 2016 годзе беларускія мастакі удзельнічалі ў пленэры ў горадзе Чунцин. Ведаю, што ў творчых адносінах падзея была надзвычай плённай. У нас таксама і добрыя творчыя контакты і з рэгіянальнымі музеямі. Падпісана пагадненне з музеем горада Чунцин. У 2016 годзе 10 беларускіх мастакоў былі на пленэры. Нашы мастакі вельмі годна выставіліся ў музеі. Мы падаравалі па 2 творы сваіх. А якім яшчэ чынам можна пашыраць нашы творчыя контакты? У чэрвені мы чакаем візіт наших кітайскіх калег з горада Чунциня. Будзе пленэр 10 кітайскіх мастакоў і будзе выставка. Так что у нас развивается активно и на этом узроўні. У нас добрые адносіны з Шанхайскім нацыянальным мастацкім музеем. У наступным годзе чакаем выставу. Ну и, конечно, у рамках юбилея Нацыянальнага мастацкага музея. И мы плануем шэраг международных проектов, у тым ліку и от наших китайских коллег. В нашем музее штогод проходит каля 3 выстав с Китайской Народной Республики. И литерально в конце мая я на чале официальной делегации Ленинского района города Минска. Мы едем в наш район побратим у городе Пекине, и там таксама будзе у нас представлена дзіцячая выставка в нашем культурном центре у городе Пекине наших таленавітых деток с Ленинского района города Минска. У верасні плануецца с города Юлінь, университет культуры и мастацтва. Приедут до нас педагоги-мастаки, и мы хочем их познакомить с нашими педагогами-мастаками. Тут пройдзе пленэр. У 2016 году было подписано пагадненне паміж Міністэрствам культуры. Есть комиссия белорусско-китайская, якую узначальвае наш министр. У наступным годзе мы чакаем Дни культуры Китайской Народной Республики. У нашем музее будзе выставка. И будет таксама паседжанне уже у Мінску двухбаковая белорусско-китайской комиссии, якую узначальваюць наш міністр культуры и міністр культуры Китая. Дякую, Владимир Иванович. До новых сустрэч в Нацыянальным мастацкім музеі. Дякую вам. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!